Калі перакласці вось гэта імя Убаінер з егіпецкай мовы на беларускую мову, то атрымліваецца недзе штосьці тыпу той, хто даўбіць камень. Галава баліць, хочацца трохі там асвежыцца, гэта Егіпет, там плюс 60 градусаў у цені, гусь ён устаў, пабег, і егіпецкай іерагліфікай напісаны вось гэтыя гукі, якія здае гэты гусь. Га-га-га напісана. Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства, з вами падкаст «Так склалася гістарычна» і я, Дзягіль Ганна. Рада вас вітаць. Сёння мы размаўляем пра такую спецыфічную, даволі вузкую тэму і не па гісторыі Беларусі. Вось так вось, калі вам не хапае кантэнту па сусветнай гісторыі, вось гэты выпуск акурат для вас. І першым мы перайдзем да, уласна кажучы, госця і да тэмы. Я хачу нагадаць, што гэты выпуск створаны пры падтрымцы онлайн-гіпермаркету 21 век бай. Дзякуй вялікія за падтрымку, гэта вельмі важна. Тым больш ад беларускай кампаніі, якая у Беларусі была створана і працуе ў Беларусі. У сярэдзіне вас чакае наша сумесная рубрыка, дзе я буду расказваць розныя цікавосткі. Усе слухачы могуць скарыстацца ў онлайн-гіпермаркеце 21 век бай прамакодам Дзягіль21, які дае зніжку ад 3 до 5% на ўсе катэгорыі тавараў каталогу, акрамя і так акцыйных тавараў, альбо вы можете скарыстацца кодавым словам «Франдзягіль», якое дае зніжку 50% на дастаўку пры суме замовы ад 500 рублёў. Калі ласка, карыстайцеся і слухайце нашу сумесную рубрыку. Сёння у нас у гасцях егіптолаг, гісторык, аўтарка тэлеграм-каналу «Байкі Джэдзі», па, власна кажучы, гісторыі старажытнага Егіпту, Спартак Алла. Вітаю, Алла. Дзень добры, Ганна. Дзень добры, слухачы. Вялікі дзякуй, Ганна, за запрашэнне. Калі ласка, заўсёды радая. Уважлівы слухач ужо чуў спадарню Аллу у адным з нашых выпускаў. Спасылка на яго будзе ў апісанні. Я рэкамендую паслухаць гэты выпуск, таму што там мы абмяркоўвалі нейкія такія базавыя рэчы, пра якія сёння ўжо не будзем гаварыць. А сёння мы будзем гаварыць, я анансавала ў соцсетках такую даволі вузкую тэму. Мы будзем гаварыць пра папірус Весткара. Два словы, і абодва словы зусім незразумелыя. Што за папірус, што за Весткара, што гэта за крыніца такая, і чаму варта пра яе пагаварыць вось так вось асобна. Пачнем размову пра папірус. Па-першае, Весткар. Літары А на канцы гэтага слова няма. То бок яно не скланяецца ніякім чынам. Не, зараз ўсё распавяду, як гэтыя папірусы ўвогуле называюцца. Справа ў тым, што ў 19 стагоддзі было шмат такіх аматараў, даследчыкаў, вандроўнікаў, якія ездзілі па Егіпце і скупалі гэтыя папірусы. І так здаралася, што той чалавек, які яго першы купіў, набыў, вось ён і з'яўляецца яго першым уладаром, так сказаць. Паколькі гэты папірус потым перадаваўся, там, то бок ці ў які-небудзь музей, ці якім-небудзь даследчыку, то было прынята сярод егіптолагаў вось таго часу, што папірусы называюцца у імя таго, хто першы яго увогуле набыў. Вось такім чынам, вось першы, хто набыў гэты папірус, гэта быў Генры Весткар. Вось таму ён і называецца так, папірус Весткар. Ну, далей, напэўна, мы яшчэ трошкі пагаворым пра гісторыю гэтага папіруса. Ну і для пачатку скажу, чым увогуле ён цікавы. Па-першае, напэўна, кожны егіптолаг, вось, які сябе паважае, які пачынае вучыць егіпецкую мову, ён, напэўна, спрабуе перакладаць гэты папірус, вось, менавіта з егіпецкай мовы. Ну, як мы ўжо ў мінулы раз разглядалі гэтую тэму, да, пра мову, што ёсць, вось, некаторыя лічаць гэта старажытная егіпецкая мова, но на самой справе можна проста казаць егіпецкая мова, то бок мова старажытных егіпцянаў. І гэтыя людзі, якія вось уходзяць у прафесію, яны пачынаюць з таго, што перакладаюць гэты папірус. Таму што, па-першае, там змешчаны вось тыя граматычныя канструкцыі, на якіх і будуюцца ўсе сучасныя падручнікі па граматыцы. Па граматыцы, перш за ўсё, сярэднеегіпецкай мовы. Але пра гэта потым, так, усё ж такі пра гісторыю
яшчэ пагаворым. Значыцца, вось недзе ў 20-е годы 19-го стагоддзя Генры Весткар набывае гэты папірус. Па паходжанню ён быў англічанін, і далей ён прывозіць гэты папірус у Англію, дзе якімсьці чынам, ніхто не ведае як, яго пабачыў вельмі вядомы нямецкі даследчык Карл Лепсіус. Вось, Лепсіус, у адрозненні ад Генры Весткара, ён, канешне, ведаў ератычную мову, на якой напісаны гэты папірус, і ён прачытаў некалькі імёнаў. Імёны фараона Хеопса, то бок Хуфу на егіпецкай мове, ну і фараона Хафра, Хефрена, таксама. І зразумеў, што гэта, то бок ён не зразумеў, ён аднёс гэты папірус да часоў Старога царства. На самой справе, конечно, гэты папірус быў напісаны пазней, но гэта высветлілася таксама пазней. Значыцца, гэты Карл Лепсіус па нейкіх прычынах нам невядомых, ён ніколі гэты папірус нікому не дэманстраваў, пераклада яго ён таксама не рабіў, ну, ці мы не ведаем, рабіў ён штосьці ці не рабіў. Потым памірае Карл Лепсіус, і далей гэты папірус пераходзіць да Адольфа Эрмана, таксама вядомага нямецкага егіптолага. Ён не проста вядомы егіптолаг, ён вялікі спецыяліст у егіпецкай мове, адзін з аўтараў вялікага слоўніка егіпецкай мовы. І, карацей, ужо Адольф Эрман, ён робіць першы пераклад, менавіта навуковы пераклад гэтага папіруса з егіпецкай мовы, ну, на нямецкую. Вось, і што самае цікавае, што калі Адольф Эрман перакладае гэты папірус, ён разумее, што вось ён мае справу з нечым такім, па-першае, адзінкавым, то бок ніякіх такіх пахожых тэкстаў больш няма. Ну, ці не знойдзена. І да сённяшняга часу не знойдзена. Вось. А па-другое, гэты папірус, ён напісаны, вось пісец, які яго пісаў, ён быў вельмі адукаваны. То бок там вось няма ніякіх памылак, якія часта сустракаюцца ў іншых там папірусах ці у эпіграфічных надпісах. І ўвогуле вельмі такі цікавы тэкст. І хочу сказаць аб тым, што вось менавіта Адольф Эрман, ён аўтар, напэўна, самай такой, ну, канешне, першую граматыку егіпецкай мовы рабіў Шампальён, вось, но ўжо такая больш распрацаваная, структураваная граматыка сярэднеегіпецкай мовы. Гэта ўжо вось Адольф Эрман, і ён рабіў сваю граматыку на падставе менавіта тых граматычных канструкцый, які ён пабачыў у гэтым папірусе, у папірусе Весткар. Ну, часцей за ўсё гэты папірус называецца не проста там папірус Весткар, а казкі папіруса Весткар. Хаця ёсць, канешне, там вось калі робяцца якія-небудзь літаратурныя пераклады, то там як толькі гэта не называюць, там і Хуфу, і чарадзеі, чараўнікі, магіі, ну, увогуле, як каму ў галаву прыйдзе. Ну і далей, значыцца, гісторыя папіруса на гэтым не скончваецца. Вось Эрман яго перакладае, на яго падставе стварае сваю граматыку і потым перадае гэты папірус у Берлінскі музей. Самае цікавае ў гэтай гісторыі тое, што, напэўна, не кожны з нас уяўляе сабой, што такое папірус. Так? Папірус – гэта вось не аркуш паперы які-небудзь, гэта такой скрутак. Гэты скрутак, ён, калі яго раскруціць, ён можа быць некалькі метраў у даўжыню. Ці то пры Карле Лепсіусе, ці пры Адольфе Эрмане гэты папірус быў разрэзаны на две часткі. А калі ён аказаўся ў музеі ў берлінскім, ён ужо быў разрэзаны на 3 часткі. І ў берлінскім музеі, ну, там, у пачатку 20-го стагоддзя пачалі неяк яго там пытацца рэканструяваць, таму што матэрыял папірусу вельмі крохкі. Вось. І так атрымалася, што калі гэта быў яшчэ скрутак, так, вось першая частка, ну, пачатак гэтага папіруса, ён проста рассыпаўся. Вось. І мы да гэтага не ведаем. Вось гэтую першую казку, якая там была, у гэтым папірусе ўсяго 5 казак. Вось першая, яна амаль уся рассыпалась. А мы яе, на жаль, не ведаем. Так, і толькі там ад гэтай першай казкі засталося некалькі радкоў. Другая, трэцяя, чацвёртая казка захаваліся яны цалкам. Ну, там, канешне, ёсць нейкія лакуны, таму што папірус, ён, ну, колькі тысяч год праляжаў. Там ёсць такія моманты, калі не ўсё зразумела з чытання. То бок, часам там нейкі сказ ён можа абрывацца, нейкі сказ пачынаецца не спачатку, таму прыходзіцца ўсё гэта рэканструяваць на падставе кантэксту. А 5-я казка, яна таксама абрываецца, бо гэта быў канец папіруса, і ён таксама рассыпаўся. Ну і вось гэтыя рэстаўратары пачатку там 20-го стагоддзя ў Берлінскім музеі, што яны маглі зрабіць, гэта размясціць гэтыя 3 часткі папіруса паміж 2 панелямі са шкла.
недзе яны там на лён націнулі вось гэты папірус і пад шкло памясцілі, недзе там на драўляную дашчэчку. Ну, карацей, вось зараз ён так і знаходзіцца. Вось гэтыя 3 часткі папіруса, яны вось змешчаны паміж шклянымі панелямі і так і захоўваюцца. І ну і паколькі там рэстаўратары пачатку 20-го стагоддзя былі не вельмі добрыя, скажем так, рэстаўратары, яны там яшчэ яго пыталіся прыклеіць. Вось клей тоже таксама не вельмі добрай якасці, гэты клей праступіў праз папірус, ну, карацей, недоўга яму засталося жыць. Ага. Таму, можа быць, і таму, да, робяцца вельмі шмат копій. Ну і паколькі папірус напісан на ератычнай мове, тут вось таксама ёсць такі цікавы момант, да, што вось асноўная частка егіпецкай літаратуры, яна была напісана на папірусах, таму гэта была менавіта ератычная. То бок стадыя развіцця пісьмовасці – гэта ератыка. То бок сярэднеегіпецкая мова, але ератычнае пісьмо. Так, ну і вось тут трэба, напэўна, зрабіць такое дакладненне, да, каб было ўсім слухачам зразумела. У егіпецкай мове, ну, як у кожнай, напэўна, мове, былі свае стадыі развіцця. І былі стадыі развіцця вуснай мовы, ну, то есть, то бок мовы размовы, так, мовы гаворкі. Былі свае стадыі развіцця пісьмовасці, то бок былі стадыі развіцця вот, фіксавання той сістэмы знакаў, да, на якой гэта мова фіксуецца. Атрымліваецца так, што вось усё у нас пачынаецца ў развіцці егіпецкай мовы з іерагліфікі. Так, наступная стадыя гэта ератыка, гэта калі вось замест таго, каб пісаць там на сценах, ну, зразумела, што на сценах надпісы не пісалі, а выразалі. І калі ўжо перайшлі пісаць на папірус, то трэба было неяк хуценька гэтыя знакі пісаць, і вось гэты хуткапіс, да, скорапіс, ён і стаў вось гэтай наступнай стадыі развіцця мовы. Так, но гэта пісьмовыя мовы. Ага. А адначасова магла існаваць і ератыка, і іерагліфіка? Да, так і было. То бок на працягу ўсяго існавання старажытнага Егіпту, старажытнай егіпецкай цывілізацыі. Іерагліфіка, яна выкарыстоўвалася, вось, напэўна, там, ну, першыя якія-небудзь запісы на іерагліфікі, гэта, вось, наверное, трэція дынастыя, да, там всякія аўтабіяграфіі вельможаў. І вось па 4-е стагоддзе нашай эры апошнія запісы, якія мы ведаем на іерагліфікі, гэта там тытулы імператараў рымскіх, Адрыяна, Даміцыяна і іншых. Таму гэта так усё паралельна ідзе, але змяняюцца вось гэтыя стадыі развіцця гутарковай мовы. То бок была стадыя старай егіпецкай мовы, і потым наступная стадыя гэта якраз сярэдняя егіпецкая мова. Справа ў тым, што ну, гэта як бы суадносіцца з храналогіяй старажытнага Егіпта. То бок было старае царства, там выкарыстоўвалі стараегіпецкую мову. Потым было сярэдняе царства, і пачынаюць выкарыстоўваць сярэднеегіпецкую мову. І вось у сярэднім царстве праходзіць уніфікацыя мовы, разрабатваюцца вось гэтыя граматычныя канструкцыі, уводзяцца якіясьці новыя словы, ну, як і у якой-небудзь другой мове. Ну і потым уже новая егіпецкая мова, позняя егіпецкая, і далей уже у нас ідзе дэматычная мова, то бок народная, і ўсё заканчваецца копцкай мовай, да, калі вось грэчаскі алфавіт быў пакладзены, на грэчаскі алфавіт была пакладзена егіпецкая мова. Таму, канешне, калі мы бярэм вось гэты папірус, які напісан на ератыкі, і ведаем аб тым, што гэта сярэдняя егіпецкая мова, то тут ніякіх супярэчнасцей няма. Супярэчнасці ёсць для нас, для тых, хто вывучае гэтую мову, паколькі вось калі складаліся гэтыя падручнікі егіпецкай граматыкі, яны, ну, в асноўным, яны складзены менавіта па сярэдняй егіпецкай мове, таму што большая частка літаратуры напісана на гэтай мове. Вось. І выкарыстоўваюць гэтыя падручнікі менавіта іерагліфіку. І таму вось часта гэтыя папірусы, якія напісаны на іератыкі, іх проста спецыялісты бяруць і пераводзяць, скажем так, не перакладаюць, а менавіта вот знакі іератыкі пераводзяць у знакі іерагліфікі. І ўжо пасля гэтага перакладаюць. На сваім вопыце магу сказаць, што так, канешне, значна прасцей працаваць з гэтымі тэкстамі. Я, напрыклад, калі перакладала казкі папірус Вісткар, ну, як і іншыя папірусы, да, вось заўсёды карысталася менавіта іерагліфікай. А мне такое пытанне, а ці былі, можа, нейкія спробы рэканструяваць тэкст страчанай часткі папіруса Вісткара па граматыцы Эрмана, калі ён выкарыстоўваў гэты тэкст для сваёй граматыкі? Там, не ведаю, можа, нейкія прыклады, сказы, ці нешта такое там ёсць? Не, там зусім ніякіх перасячэнняў няма, таму
немагчыма гэта рэканструяваць увогуле. І калі б яшчэ былі якія-небудзь іншыя спісы вось гэтых казак, то няма. Вось ён толькі адзін. Адсюль ёсць усякія канспіралагічныя тэорыі пра тое, што увогуле, можа, гэта ўзялі самі гэтыя даследчыкі, напісалі гэтыя казкі, а мы зараз усё гэта перакладаем і робім выгляд, што на самой справе гэта пісалі старажытныя егіпцяне. Ну, але, канешне, гэта не мае пад сабой падставы, таму што відавочна, што гэты папірус быў створаны ў часы не сярэдняга царства, а другога пераходнага перыяда. Гэта 18-16 стагоддзе да нашай эры. Гэта перыяд, калі гіксосы панавалі ў Егіпце. Ну і вось перыяд, калі быў складзены гэты папірус. То без датыроўка яна не выклікае сумневу. Окей. Пра што гэты папірус? Гэта казкі. Чаму ён унікальны? Ці сустракаюцца яшчэ нейкія казкі? Якое месца займае гэты папірус у літаратуры старажытнага Егіпту? Ну так, гэта нужнае пытанне, да, для таго, каб разумець увогуле, чым гэта ўсё цікава. А на самой справе вось у нас ёсць розныя, скажам так, жанры у літаратуры старажытнага Егіпту, але не пра ўсе гэтыя жанры самі егіпцяне, яны іх неяк выдзялялі. То бок, вось самі егіпцяне, у іх не было такого жанру літаратуры, як казкі. Былі павучэнні, так, гэта было. Ну, таксама слова павучэнне, гэта яно вельмі умоўнае. Напрыклад, калі французы перакладаюць, яны называюць гэта мудрасць. Мудрасць нейкіх там чыноўнікаў, якія дасягнулі вярхоў грамадства, вось, і пішуць пра тое, як можна ісці па іх слядах. Казкі. Чым яны менавіта цікавы? Па-першае, тым, што іх захавалася не так шмат. Вось, напрыклад, мы ведаем казку пра казкі папіруса Весткар, ведаем казку пра вандроўніка, так сказаць, Сінухі. Вось, ёсць у нас казка пра таго, хто пацярпеў караблекрушэнне. Вось, ну, даволі не шмат такой літаратуры, але яна ёсць. Ёсць, і з ёй працуюць даследчыкі. Чым цікавы менавіта казкі папіруса Весткар? Ну, па-першае, мы маем справу тут з фальклорам. І не зусім фальклорам, а фальклорызмам. То бок, гэта нейкія, скажем так, тэксты, творы, якія былі складзены, канешне, калісьці там народам, да, простымі людзьмі, але потым былі, вось калі яны дашлі да вярхоў гэтага грамадства, яны былі дастаткова сильна пераапрацаваны. І таму мы маем вось гэта вось правільную мову, правільныя граматычныя канструкцыі. Ну і ўвогуле бачна, што пісец, які гэта пісаў, ён вельмі стараўся, калі гэта пісаў. На жаль, ён быў толькі адзін. Хто так стараўся? Так. Хто так стараўся пісаць менавіта казкі папіруса Весткар. І што яшчэ тут цікава? Ну, канешне, цікавы вось нейкія там стылістычныя моманты, да, калі, напрыклад, я ўжо казала, што здесь усяго было калісьці 5 казак, захавалася, ну, можна сказаць, што захавалася 3, бо 4-я казка, 5-я казка апошняя, яна з'яўляецца працягам 4-й казкі. Ну, то бок усё захавалася 3 казкі. І калі мы іх там пачынаем чытаць і перакладаць, мы бачым, што вось першая, ну, другая, трэцяя, будзем іх так называць, казкі, якія там расказваюць пра часы, якія былі даўным-даўно. Вось, і там выкарыстоўваецца такой вось стыль мовы, які можна назваць, ну, напэўна, такі архаічна вытанчаны, вось, выкшталцоны, что-то такое. Пафасны такі. Так, пафасны. То бок, вось, пісец, які гэта пісаў, ён менавіта хацеў прадэманстраваць, што гэта вось старажытныя часы, і хацеў паказаць, што вось апошняя гэта 4-я казка разам з 5-й, яны па часе адрозніваюцца, то бок яны бліжэй да нас. Яны ўвогуле як бы аб сучасніках. Ну і там, калі мы кажам пра мову, якая выкарыстоўваецца граматычнай канструкцыі, то ў другой, трэцяй казцы гэта мінулы час. Ну, карацей, там у егіпецкай мове з часам увогуле ўсё дрэнна, але вось другая, трэцяя казка гэта мінулая, а 4-я казка гэта сучаснасць. Гэта цяперашні час, і часам там ёсць устаўкі з канструкцыямі таксама будучага часу. Ну і трэба ж адзначыць пра сам папірус, што вось калі яго пачалі вывучаць, у музеі заўважылі, што на самой справе вось на гэтым папірусе, на гэтым самым лісце, гэтыя казкі былі напісаны не першымі, то бок да гэтага там нешта было іншае напісана, а пісец проста ўсё гэта сцёр і паверх напісаў ужо гэтыя казкі.
то бок ён палічыў, што казкі гэта больш важнае нешта. Да, нешта больш важнае. Окей, давайте перайдзем, уласна кажучы, да зместу папіруса. Першая казка знікла, на жаль. Другая казка. Пра што другая казка? Пачнем пра самі казкі. Значыць, казка номер 2. Традыцыйна яе называюць. Канешне, старажытныя егіпцяне ніяк іх не называлі, то есть ніякіх назваў у іх тэксце там няма. Але яны неяк так разгранічваюцца, што бачна, дзе пачынаецца адна, дзе скончваецца другая. Гэтая другая казка традыцыйна называецца казка пра адюльтэр. І ўвогуле трэба казаць, што, канешне, вось гэта эратычны падтэкст, ён ёсць і ў другой, і ў трэцяй казцы. Всё тут добра. Аб чым гэта казка? Увогуле, гэтыя казкі ўяўляюць сабой размову цара Хуфу, то бок Хеопса. Хеопс – гэта цар, які правіў у 26 стагоддзі да нашай эры і аўтар вось гэтай вялікай піраміды. І гэты, значыць, Хуфу, яму сумна, ён сядзіць і чакае, пакуль вось яго развесяляць, і да яго па чарзе прыходзяць яго сыны і расказваюць яму нейкія гэтыя казкі пра нейкія цуды, якія вось адбываліся. Вось першыя ці казкі пра цуды, якія адбываліся даўным-даўно, а апошняя казка пра цуд, які вось пры яго жыцці адбываецца, а ён вось сядзіць тут, нічога не бачыць і не разумее. І, значыцца, першая казка пра адюльтэр, такая традыцыйная тэма, да, пра распуства, пра любадзеянне. Калі канкрэтна казаць аб змесце, гэту казку цару Хуфу расказвае адзін з першых расказчыкаў, так, яго сын Хафра. Вось, Хафра – гэта вядомы Хефрен, таксама той чалавек, які будаваў піраміду на плато Гізе, але трошкі паменш, чым вялікая піраміда. Ён правіў не адразу пасля Хуфу правіў яго сын Джадэфра, а потом правіў Хафра. Пра што казка? Так. Так што ж там? Карацей. Значыцца, расказвае вось сын цару Хуфу аб тым, што вось, ведаеш, я вось знаю такую цікавую гісторыю пра тую гісторыю, якая адбылося пры жыцці. І там у тэксце пішацца: пры жыцці твайго бацькі Непка. Гэта вось фараон, які правіў трэцяй дынастыі, то бок гэта, сапраўдны фараон, сапраўдны цар. Тут нічога казачнага няма. Вось, адзінае, што, калі, напэўна, пачынае гэта чытаць чалавек, які з егіпталогіяй незнаёмы, і калі бачыць слова бацька, то ён лічыць, што вось на самой справе гэта Непка, ён быў бацькам цара Хуфу. Тут трэба адзначыць такі момант, што у егіпецкай мове там не было такіх тэрмінаў асаблівых для пазначэння кроўна-родасных сувязяў. Вось, было слова бацька, было слова маці, было слова дачка, сын і сястра, брат. І усе вось людзі, яны падыходзілі пад якую-небудзь гэтых катэгорый. То бок бацька гэта мог быць неверагодна далёкі продак. Так. Таму, вось тут так і гаворыцца. І, канешне ж, гаворыцца пра тое, што вось гэты Непка, ён праўдзівы голасам. Таксама па-рознаму перакладаюць вось гэты выраз махеру з старажытнай егіпецкай мовы. То бок гэта чалавек, які вось памёр, які там прайшоў гэты суд Асірыса, быў апраўданы. Карацей, далей, да сутнасці. І першае, што там у гэтай казцы распавядаецца, гэта тое, што у гэтага Непка ёсць жрэц Хер-і-Хеп, то бок гэта вярхоўны жрэц, гэта той, хто праводзіць літургію, то бок ён чытае тэксты на службах. І пішацца, што гэты вось вярхоўны жрэц, і пішацца яго імя. І пішуць, што яго завуць Убаінер. Канешне, нам гэта ні аб чым не кажа. Але чалавеку, які ведае егіпецкую мову, адразу становіцца вельмі смешна. Таму што такое імя не можа падыходзіць да чалавека такога высокага ўзроўню. Калі перакласці вось гэта імя Убаінер з егіпецкай мовы на беларускую мову, то атрымліваецца недзе штосьці тыпу той, хто даўбіць камень. Доўбіць камень. Камняцёс нейкі. Да, даўбун па камню. Вось. Канешне, тут егіпцянам ужо было смешна, да, як я казала, што гэты папірус гэта вось такія жарты егіпецкага гумару. І часцей мы гэтага гумару не разумеем, пакуль вось не пачынаем разбірацца. І карацей, у гэтага Убаінера ёсць жонка. Вось, гэты Убаінер па сваім службовым абавязкам перыядычна адсутнічае ў сваім маёнтку. У яго ёсць жонка, якая там перыядычна, калі Убаінер адсутнічае, яна бавіць час з нейкім там
там наджэсам. Наджэс – гэта ў перакладзе з егіпецкай мовы прасталюдзін. То бок, нейкі вось там красівы, прыгожы малады чалавек, які прыходзіць, і жонка з ім бавіць час. Там дастаткова падрабязна апісваецца ў папірусе, як гэта яны робяць, што вось ёсць альтанка, якая размяшчаецца там на беразе сажалкі ў гэтым маёнтку гэтага ўбаінера. Вось яны там дзень праводзяць у гэтай альтанцы, потым, калі ўсё там завяршаецца ў іх, гэты наджэс па свайму звычаю, ён акунаецца ў гэтую сажалку і купаецца. Вось. І зразумела, што ў маёнтку ёсць слугі, і гэтыя слугі яны расказваюць усю гэтую гісторыю ўбаінеру, і ўбаінер прымае меры. І тут аказваецца, што ён не проста нейкі там жрэц, ён яшчэ і маг і чараўнік. І што ён робіць? Ён загадвае свайму слуге зрабіць васкавога кракадзіла. І кажа, што вось калі ў наступны раз мяне не будзе, яны тут будуць развлекацца. Ты, значыць, калі гэты наджэс пойдзе купацца ў маю сажалку, ты вось за ім кідаеш гэтага васкавога кракадзіла. Сітуацыя паўтараецца. Так, праз некалькі дзён гэты наджэс абратна прыходзіць да жонкі ўбаінера, вось яны там бавяць вельмі добра час разам. Потым ён спускаецца да сажалкі купацца, слуга кідае гэтага васкавога кракадзіла. Вось гэты васкавы кракадзіл, як толькі аказваецца ў вадзічцы, ён адразу вырастае у сапраўднага кракадзіла. Вось, і там таксама даже напісана кракадзіл 7 локцяў. Адзін локаць гэта недзе 52 сантыметра. То бок гэта 10 кракадзіл 3,5 метра ў даўжыню. Гэты кракадзіл ён нападае на наджэса, цягне яго на дно сажалкі, і праходзіць некалькі дзён, так, там напісана, што 7 дзён праходзіць. Убаінер вяртаецца вось разам са сваім царом. Потым ён, значыць, запрашае цара да сябе вось у свой маёнтак і распавядае цару вось пра гэту гісторыю і паказвае яму гэтага кракадзіла. І ён, значыцца, дастае гэтага кракадзіла, потым дэманструе вось усю даўжыню гэтага кракадзіла цару, і тут вось такая цікавы вельмі момант у гэтай казцы, калі цар прамаўляе, які страшны гэты кракадзіл. Там вось менавіта так і напісана, што вось цар, ён прыходзіць увогуле у такі... Ён сам пужаецца гэтага кракадзіла. І далей, як мы разумеем, то бок было месца вось гэтаму злачынству, так, вось гэтая шлюбная здрада, далей трэба, каб было пакаранне. Вось наджэс ён пакараны, ён гэтым кракадзілам патоплены. Вось, трэба яшчэ пакараць і жонку. І вось тут такі вельмі жорсткі момант, так, у гэтай казцы прама кажацца. Да гэтага быў не жорсткі. Тут увогуле жорсткавата, я б казала. Цар загадвае, каб... Там у гэтай казцы пішацца нешта накшталт таго, што цар загадаў агонь на гэтую жанчыну. І потым яе попел збросіць у рэчку. То бок не ў рэчку, а ў гэту сажалку, там, напэўна, пра ваду ідзе гаворка. Вось. Гэта вось тыя традыцыі, якія існавалі ў гэтым грамадстве, да, калі была вось гэтая шлюбная здрада, то трэба было караць і таго, і таго. І жанчыну, і мужчыну. І вось калі мужчыну караюць праз вось ваду, праз утапленне, то жанчыну праз агонь. А скончваецца гэтая казка тым, што цару захапленне вось ад таго, які цуд утварыў гэты яго Херхеп убаінер, і ён, значыцца, загадвае даць яму там вось гэтыя падарункі у выглядзе там мяса, піва і гэтак далей. І убаінеру, і гэтаму цару Непка. Вось. На гэтым казка скончваецца. Гэты выпуск створаны пры падтрымцы онлайн-гіпермаркету 21 век бай, і вы даслухалі да нашай сумеснай рубрыкі. Напэўна, адным з такіх яркіх момантаў уяўлення пра старажытны Егіпет ёсць вось спецыяльны такі макіяж вачэй, як егіпцяне красілі сабе вочы чорнай фарбай нейкай з вялікімі стрэлкамі. Не так даўно вось Спартак Алла у сваім тэлеграм-канале публікавала фота футляра, дзе егіпцяне захоўвалі вось гэтую фарбу для пакраскі вачэй. І з аднаго боку, ёсць два меркаванні, чаму егіпцяне красілі сабе вочы. Па-першае, ёсць гіпотэза пра тое, што быццам бы такім чынам вочы абараняліся
ад сонца. Другая версія, хаця яно могло быць і тое, быццам бы такім чынам людзі абаранялі сябе ад сурокаў. Але не так даўно было даследаванне, што сама вось гэтая фарба, яна мела таксама антыбактэрыяльны эфект, і таму, магчыма, вось гэта традыцыя маляваць вочы чорным колерам была прызваная таксама і для прафілактыкі альбо нават лячэння інфекцыі вачэй. Ну, натуральна, што гэта было як бы такім вопытным шляхам знойдзена. Калі паглядзець склад вось гэтай фарбы для фарбавання вачэй, кохлю, то аснову пігменту яе складаў галеніт. Гэта такі мінерал чорны, які з'яўляецца сульфідам свінца, і верхняе павека падмалёўвалі чорным колерам, а ніжняе павека падмалёўвалі зялёным колерам, і аснову зялёнага колеру складаў малахіт патоўчаны. Я пацікавілася, чым жа мы цяпер фарбуем вочы, і у сучасных падводках для вачэй, карандашах для вачэй аснову пігменту складае аксід жалеза. Абодва гэтыя мінералы яны не з'яўляюцца таксічнымі, не з'яўляюцца нейкімі апаснымі для арганізму чалавека. Цяпер вось у дэкаратыўнай касметыцы ёсць, конечно, нашмат больш колераў, больш магчымасцяў упрыгожыць сябе нейкім чынам, чым гэта былі магчымасці ў старажытных егіпцянаў. Да чаго я гэта вяду? Канешне, я гэта вяду да таго, што ў онлайн гіпермаркеце 21 век бай вы можете купіць, выбраць касметыку і дэкаратыўную, і даглядовую на любы густ. Калі ласка, карыстайцеся кодавым словам, карыстайцеся прамакодам, слухайце падкаст, дзеліцеся з сябрамі і будзьце прыгожыя і здаровыя. А мы вяртаемся да нашых казак. Вельмі цікавыя гісторыі. Я падзяляю захапленне цара, але б не хацелася аказацца фігурантам такой казкі, канешне. Так, зусім бы не хацелася. Так, што далей? Якая казка нумар 3? Вось, цяпер трохі пагаворым пра казку номер 3. Традыцыйна гэта казка называецца «Паці на караблі» ці «Вечарына на караблі». Вось, што там здараецца? Зноў-такі да цара Хуфу прыходзіць яго сын. На гэты раз гэта ўжо сын Бауфра. Вось, гэта таксама рэальны чалавек, так, ён таксама быў сынам гэтага Хуфу, вось, і таксама быў фараонам. А то бок, ну, тут гаворка таксама ідзе пра рэальных людзей. І ў гэтай казцы гаворка ідзе ўжо пра сапраўднага бацьку цара Хуфу, пра Снофру. Таго, хто пабудаваў, вось, напрыклад, піраміды. Аб чым гэтая казка? Гэтая казка аб тым, што цар Снофру, ён засумаваў. Сядзіць ён там у сваім палацы, сумуе, ніхто яго не можа ніяк развесяліць. Ну і тут, канешне ж, ніяк не абысціся без чараўніка і без мага, вось, чарговага. І гэты цар, ён кліча да сябе гэтага самага чараўніка, якога, вось, ведаюць усе, але цар яго яшчэ не бачыў. Таксама тут вельмі цікавае імя ў гэтага чараўніка, бо ён таксама Херехеп, то бок верхоўны жрец, тут яго называюць Джаджа-Манг. Вось, калі гэта дакладна перакладаць з егіпецкай мовы, ну, на самой справе, канешне, шмат, якія даследчыкі спрабавалі гэта зрабіць. Вось, я, напэўна, гучу тую версію, якую, вось, прапанаваў Михаил Андреевич Чагадаев, расійскі егіптолог. Вось, ён лічыць, што калі дакладна перакладаць гэтую назву, гэта імя, то атрымліваецца нешта накшталт галавой у жыццё. Ну, то бок гэта таксама нейкая такая была, хутчэй за ўсё, нейкі такі жарт егіпецкага гумару. Калі вось такім незразумелым імем называць верхоўнага жреца, ну, увогуле высокапастаўленага чалавека. Вось, але тым не менш, чалавек ён вельмі такі цікавы, ён маг, ён чараўнік, і ён, канешне, вось толькі ён прыходзіць і рашае ўсе праблемы гэтага самага цара Снофру. Вось, ну, тут што цікавага, што зразумела, вось па кантэксту, калі мы перакладаем гэтую казку, што гэты цар Снофру, яму не проста сумна. Ён, як бы мы зараз казалі, і вось там ёсць такая цікавая фраза, ён хоча асвежыцца. Есть такой выраз у беларускай мове? Асвежыцца, конечно, ёсць. Я бы сказаць, руціна яго дастала. Не руціна дастала, а чалавек пасля п'янкі. Хутчэй за ўсё, гэты цар там усю ноч недзе піраваў,
І, канешне, утрам яму вельмі цяжка. Галава баліць, хочацца трохі там асвежыцца, гэты Егіпет, там плюс 60 градусаў у цені, таму не знаходзіць ён для сябе вот нешта такога. І тут вось, значыцца, гэты маг, які чалавек вельмі разумны, і он прапаноўвае. Вось я, напэўна, зачытаю, што ён прапаноўвае гэтаму цару. Ён кажа: «Хай пройдзе твая вялікасць на возера, у палац фараона. Хай будзе ён жывы, цэлы і здаровы. Хай пасадзіць ён у ладдзю сваю розных прыгажунь з палаца свайго. Сэрца тваёй вялікасці нацешыцца, калі ты ўбачыш, як яны грабуць узад, уперад, узад, уперад. Паглядзіш ты на цудоўныя зараснікі возера твайго, убачыш палі каля берагоў яго, і сэрца тваё ўзрадуецца». Гэта тое, што прапановвае Джаджи-Манг, гэты вось чараўнік, цару. Далей казка піша аб тым, як гэта ўсё разумее цар. І ён загадвае. Значыць, што ён загадвае? Ён кажа: «Сапраўды, зладжу сабе катанне. Хай даставіць 20 вёсел чорнага дрэва». То бок не проста гэта нейкае катанне, а давайте ўсё зробім па вышэйшаму разраду. Значыцца, 20 вёсел чорнага дрэва, упрыгожаных золатам, з дзяржальнямі з дрэва, аздобленымі тонкім золатам. Хай даставяць 20 жанчын, прыгожых целам, каб прыгожыя былі грудзі іхнія, косы заплеценыя, а ў лоне не раскрывалася дзіця нараджэння. І хай даставяць 20 сетак і апрануць сеткамі жанчын, якія знялі вопратку сваю. То бок Джаджи-Манг, ён прапановвае нейкую такую прагулку у суправаджэнні проста прыгожых жанчын. Вось. А цар гэта пераводзіць уже ў нейкі такі эратычны падтэкст, то бок падавай яму жанчын без адзення, сеткі на іх гэтыя на дзень, каб усё увогуле прыгажэйшае было. Значыцца, гэтае катанне зладжана, так, вось, плывуць яны на гэтым карабліку, гэтыя жанчыны грабуць гэтымі прыгожымі залатымі вёсламі з эбенавага дрэва. І тут атрымліваецца такая нештатная сітуацыя. Значыць, жанчына гэта нефрут, яна губляе упрыгожванне для валасоў. Гэта упрыгожванне ў выглядзе бірузовай рыбкі. Гэтая бірузовая рыбка падае ў ваду, і ўсё. Жанчыны гэтыя, дзяўчыны перастаюць грабсці, і цар у такім замяшальніцтве, ён, канешне, пачынае пытацца, што здарылася? Што ўвогуле тут такое тварыцца, чаму вы перасталі грабсці? І яму пачынаюць казаць аб тым, што вось старэйшая з нас страціла сваю рыбку, і без гэтай рыбкі яна далей не паплыве. Ну, тут цар звяртаецца да самой гэтай старэйшай і кажа: «Ну што ты, Рыбка і рыбка. Так, рыбка і рыбка. Що за забастовка? Так, абламала весь кайф. Карацей, чаго ты тут абламала ўвесь кайф? Ось мне было тут так добра, свеженька, там, вадзічка, вы грабеце, вы тут прыгожыя такія. І тут вось усё гэта скончылася. Ён падыходзіць да гэтай дзяўчыны і прапануе ёй: «Давай так, ты грабеш далей, і ўсе вы грабеце далей. Вось, а я табе, вось мы, калі ў палац вернемся, я табе другую рыбку дам». І тут вось самы цікавы момант, што ж гэтая вось старэйшая з нефрут, яна кажа: «Не, мне чужая не патрэбна. Я хачу сваю». Вось гэтую рыбку. То бок атрымліваецца так, што, па-першае, гэты снофру, ён цар, і ён не можа вось вырашыць нейкія такія вось абставіны, якія ўзніклі. То бок, не можа разруліць сітуацыю. А па-другое, вось калі мы глядзім на гэты тэкст, егіпецкі тэкст, то вось назва гэтай рыбкі, яна, як бы гэта казаць, аманімічна назве, увогуле мужчынскага органу, так, фаласа. То бок гэтая дама, яна крычыць, што не рыбка ей, свая патрэбна, а нешта іншае. Вось. Ну і тут, канешне, трэба опять звяртацца па чараўніка, бо ніхто, цар не можа разруліць сітуацыю, трэба, значыцца, чараўніка, каб ён гэта ўсё разруліў. Вяртаецца гэты чараўнік, яго запрашаюць, і ён кажа: не праблема, зараз усё рашым. І што ён робіць? Далей вось тут такі вельмі цікавы фрагмент гэтай казкі, гэтага тэксту, які вельмі часта потом выкарыстоўваўся ў іншых творах, і мы можам казаць аб тым, што вось гэты фрагмент ён перакачаваў у Біблію. Бо аб чым тут ідзе гаворка? Гэты Джаджи-Манг бярэ і раздвигае воды возера. Вось, і там так і напісана ў гэтым тэксце, што ён адну палову вады гэтага возера ці сажалкі паклаў на другую палову, то бок вада расступілася,
Так, гэты Джаджайманск спусціўся на дно, узяў гэтую рыбку, вярнуў гэтай старэйшай нефрут, вось, і ўсё. І далей, значыць, паці працягваецца, цар задаволены, Джаджайманск задаволены. Ну і скончваецца, як заўсёды гэтая казка, тым, што вось паднашэнне Джаджайманску, паднашэнне Снофру, усе маладцы. Все шчаслівыя і давольныя. Так. Цудоўная гісторыя. Я думаю, на кожным этапе гэтай гісторыі старажытныя егіпцяне смяяліся ад усёй душы. Да, хутчэй за ўсё так і было. Ну і калі гэта перакладаюць сучасныя перакладчыкі і разумеюць вось некаторыя гэта алегорыі і вось гэты сэнс, то, канешне, таксама весела. І апошняя на сёння гісторыя і апошняя вядомая нам гісторыя з гэтага папірусу. Чацвёртая казка. Так, чацвёртая казка. Традыцыйна яна называецца казка пра чараўніка Джэдзі. Вось, ну, тут уже, напэўна, мы пагаворым менш падрабязна, так. Гэта казка, як я ўжо казала, яна як бы стылістычна адрозніваецца ад двух папярэдніх, то есть зразумела, што тут ужо гаворка ідзе аб тых падзеях, якія адбываюцца ў момант, калі гэта ўсё фіксуецца, так. То бок, што ў гэтай казкі адбываецца? Вось фараон Хуфу, ён да гэтага слухаў гэтыя казкі. І тут прыходзіць чарговы яго сын Джэдэфхор. Вось, і ён кажа, што вось тое, што ты слухаў, гэта ўсё мы не ведаем, ці гэта праўда, ці не. Гэта, канешне, можа былі цуды, а можа ўвогуле не цуды. А вось я ведаю цуд, і я ведаю чараўніка, які ёсць у наш час. Вось зараз вось ты можаш яго пабачыць. І дальше ён кажа, напэўна, таксама зачытаю, таму што вельмі цікавае здесь апісанне ідзе. Прычым тут ужо таксама зразумела, што вось гэты Джэдэфхор, так, ён звяртаецца па нейкага чараўніка і мага, але тут ён уже ніякі не жрэц. Ён увогуле тут невядома, што такое. Ну, вось потом больш дакладна раскажа. Значыцца, как апісвае гэты вот Джэдэфхор, сын, свайму цару гэтага чалавека. Ён піша, што ёсць няджэс па імені Джэдзі. І жыве ён у горадзе Джэд-Снофру праўдзівы голасам. То бок вось ідзе назва нейкага горада Джэд-Снофру, і пасля гэтай назвы ідзе вось гэта традыцыйны дадатак праўдзівы голасам, які звычайна ставіцца толькі пасля імя цара ці імя фараона. То бок што такое гэта Джэд-Снофру увогуле не зразумела. І далей, ад роду яму 110 год. Не больш, не менш. Ён з'ядае зараз 500 хлябоў, мяса палову быка, выпівае 100 кубкаў піва, і так гэта цягнецца ўжо даўно. Ён можа прымацаваць адробленую галаву стулавам, можа прымусіць льва ісці за сабой у той час, як прывязь цягнецца па зямлі. Так, то бок сам он ідзе, гэты лев, а не на прывязі. Вось. Ну і самае цікавае, што ён той, вось гэты вось Наджэс, прасталюдзін, як нам казалі ў першай казцы. Ён, не гледзячы на тое, што прасталюдзін, ён маг і чараўнік. І ён той, хто ведае колькасць таемных пакояў Тота. Вот. Каб зрабіць сабе падобнае для свайго гарызонту, то бок для сваёй піраміды. Вось, што такое гэта вось колькасць таемных пакояў Тота, з даследчыкаў ніхто да сённяшняга дня не ведае, то бок там вельмі шмат тэорыя адносна таго, што гэта такое. Ну, карацей, гэта некая такая вось мудрасць, якая вось такая сакравенная. Ну, напэўна, дасяжная толькі вышэйшым жрацам, можа быць нешта такое? Можа быць толькі дасяжная Бога. Таму што гэтай Джэдзі, калі цар прапануе яму паехаць там і ўзяць гэтую кнігу, дзе напісана пра гэтую колькасць пакояў Тота, ён адмаўляецца. Ён кажа, што не, гэта без мяне. Туды мне нельга савацца. Не. Што далей адбываецца? Значыць, вось рэкламу стварыў Джэдэфхор свайму бацьку гэтага Джэдзі, і далей, значыцца, зразумела, што цар хоча пабачыць на ўласныя вочы гэтага Джэдзі, і ён адпраўляе свайго сына Джэдэфхора туды ў гэтай вось нейкае незразумелае месца, якое называецца Джэд-Снофру. Ну, тут опять-таки даследчыкі лічаць, што Джэд-Снофру гэта, здаецца, піраміда Снофру. Магчыма, яна вось мела калісьці такую назву. Ось. І ўвогуле гаворка ідзе не пра нейкі там горад, а гэта такая алегорыя вось часу правлення гэтага Снофру. То бок вось час праўлення скончваецца, поэтому ён вось памерлы, то бок праўдзівы голас. Ну, карацей, далей, значыць, гэты сын царскі Джэдэфхор, ён прыплывае туды, у дом гэтага, опять-таки, прасталюдзіна, які маг і чарадзей.
Вось. І самае цікавае, што ён там бачыць, што гэты Джэдзі, ён ляжыць на цыноўцы, адпачывае, яму там алеем мажуць ногі, мажуць галаву, і ўвогуле чалавеку вельмі добра, і нікуды ён не збіраецца ехаць, таму што навошта кайф абламаць сабе. Вось. Ну, а Джэдэфхор як бы угаворвае, і Джэдзі вымушаны паехаць за гэтым царскім сынам, але ён кажа, што не, я просто так не паеду, таму што, вы ж бачыце, мне і тут добра. У меня тут і піва, і мяса, і ўсё увогуле як трэба. Таму давайте вось вы мне там яшчэ 2 караблікі дадзіце і гэтыя караблікі я свае кнігі там пагружу і сваіх дзяцей возьму на гэтыя караблі. Тут незразумела, якія дзеці, якія кнігі, але зразумела, што гэта вось калі ідзе гаворка пра гэту цыноўку і пра умашчванне, то хутчэй за ўсё гэты Джэдзі ён уже памерлы. Бо многа такіх указанняў на тое, што гэты чалавек уже не сярод жывых знаходзіцца. Таму што і 110 год, і тое, што вось ён есць як не ў сабе. То бок, там 100 гэтых кубкаў піва і гэтак далей, 500 хлебоў. Але, казка нам кажа аб тым, што Джэдзі згаджаецца, ён прыязджае да цара Хуфу. Цар Хуфу прапануе яму паказаць свае цуды, так, вось прымацаваць гэтую. І спачатку Хуфу прапануе Джэдзі вось зрабіць гэты цуд з чалавекам. То бок ён кажа, сейчас нейкага вязня там задрубленай галавой табе прынясуць, а ты прымацуй яму галаву, і хай ён будзе жывы. На што Джэдзі вось самае цікавае, што кажа, не, з Божым стварэннем так нельга. То бок толькі вось давайте мне там жывёлу, гэта я магу, а з чалавекам ніяк нельга. Яму прыносіць гуся, ён прымацоўвае галаву, гусь далей бяжыць. І што самае цікавае, што там прям па тэксту пішуць, што вось гусь ён устаў, пабег, і вось егіпецкай іерагліфікай напісаны вось гэтыя гукі, якія здае гэты гусь. Га-га-га напісана. То бок гагаталі гусі і ў старажытных егіпцян таксама, як і ў нас. Цар Хуфу паглядзеў на все гэтыя цуды, ён зразумеў, што ўсё добра. І далей, значыцца, адбываюцца такія падзеі, што гэты Джэдзі як бы кажа словы прароцтва гэтаму чалавеку аб тым, што вось там ёсць такі горад Сахебу, у ім там ёсць жрэц Бога-Ра, у гэтага жрэца ёсць жонка, і вось яна скора народзіць 3 дзяцей, і гэта будуць цары. То бок, всё, твоя дынастыя скончваецца. Хуфу, натуральна, спахмурнеў і кажа, што надо мне неяк пазнаёміцца з гэтымі будучымі там царамі, і прапануе Джэдзі паехаць у гэты горад і разам з ім пазнаёміцца. Джэдзі кажа аб тым, што нет, гэта таксама без мяне, увогуле я тут не патрэбен. Вось. І на гэтым 4-я казка яна скончваецца, і пачынаецца ўжо 5-я, але гэта 5-я, гэта працяг вось гэтай вот 4-й казкі. І тут уже гаворыцца менавіта пра гэтых дзяцей, а ўвогуле пра тое, як гэтыя дзеці нараджаліся. І вось тут вельмі падрабязна ў гэтай казцы, гэта таксама вось адзінкавае ў нас такое апісанне родаў у старажытным Егіпце. То бок вось гэты радзільны кірпіч, на якім нараджала старажытная егіпцянка, так, тыя ўяўленні, якія багіні прысутнічалі, ўсё тут ёсць. Канешне ж, багіні дапамагаюць нараджацца вось гэтым 3 дзеткам, 3 будучым царам. Яны нараджаюцца, там даюць ім імёны, і далей, пасля таго, як гэтыя павятухі, услоўныя багіні, яны ўсё зрабілі сваю справу, дапамаглі ў родах, яны сыходзяць, а прыйшлі яны ў выглядзе танцорак. Вось. І калі яны сыходзяць... А гэтыя дзеці, яна як бы тройня атрымліваецца. Так, да, 3 дзяцей. Гэта, вось калі ім там даюцца ў сказках імёны, зразумела, што гэта вось наступныя 3 цары 5-й дынастыі. Там ось Иркаф, вось яны выканалі сваю справу, і яны сыходзяць з гэтага дома, і тут жрэц, які вось бацька гэтых дзяцей, Ра-Усір яго завуць, ён як бы кажа, што трэба, напэўна, штосьці даць гэтым людзям, усё ж такі яны дапамаглі, і ён даіць ім мяшок збожжа. Яны забіраюць гэта збожжа, ідуць, і вось пакуль яны ідуць, яны думаюць, што нешта не тое. Мы не ўсё зрабілі. Вось. І Ісіда, старэйшая з гэтых багінь, яна кажа, што
Вось трэба было гэтым дзецям які-небудзь падарунак зрабіць. І вось тут яны хуценька робяць гэты падарунак, робяць 3 дыядэмы з золата. Ну, то бок робяць 3 кароны для гэтых дзяцей. І потым яны хаваюць гэтыя кароны ў гэты мяшок збожжа, ну і там адносяць назад у дом, гэтае збожжа захоўваецца ў гэтым доме пад пячаткай гэтых багінь, і потым праз некалькі дзён жанчына, якая Реджедет яе завуць, значыцца, маці гэтых дзяцей народжаных, яна гатуе абед і зварочваецца да сваёй служанкі і так кажа, што ў нас усё ёсць, але вось няма збожжа. І тут гэтая маці адказвае, што ну, давайте возьмем вось гэты мяшок, які мы далі гэтым павітухам, а потым муж аддасць. Вось, прыгатуем піва з гэтага збожжа. Ну і, значыцца, яна ідзе туды, дзе захоўваецца гэты мяшок, і чуе нейкія там песні, музыку, і яна разумее, што гэта вось песні і музыка, яна з гэтага мяшка, там вось па тэксту сказана аб тым, што прыкладае яна весок да гэтага мяшка і чуе, што вось там музыка, там спевы, і яна разумее, што там штосьці такое. Ну, адкрывае, бачыць, што там кароны, і разумее, што вось у яе нарадзіліся не проста дзеці, а будучыя цары. Ну і ўсё было б добра, калі б не таксама такая жорсткая гісторыя пра тое, што аб тым, што ў гэтым мяшку знаходзіцца, даведваецца служанка, і яна аднойчы гэтая вось Реджедет, яна пабіла гэтую служанку, служанка хоча адпомсціць, і яна кажа гэтай Реджедет, што вось я пайду і цару ўсё раскажу. Вось я раскажу ўсё цару Хуфу, і ўсё, не будзе ў вас тут ніякіх цароў. Ну і, канешне, далей казка кажа аб тым, што вось гэтая жанчына, якая была гатовая на здраду, яна там не змагла гэтага зрабіць, таму што там, ну, боскія сілы, яны папярэдзілі гэтую здраду. Гэтая жанчына, калі ішла, там таксама міма якогасьці вадаёма, адтуль вылез кракадзіл, схваціў гэтую служанку і утащыў. І ўсё. На гэтым казка сканчваецца. Вось і казачцы канец, а хто слухаў, маладзец. Дзякуй вялікі за такія неверагодныя казкі. Канешне, незвычайна чуць такія сюжэты, таму што мы звыклі да іншых сюжэтаў. Хаця з іншага боку, калі пачытаць арыгінальныя нейкія класічныя сюжэты, там таксама жэсці хапае. Скажем так, гэта казкі не для дзяцей. Так. І нават не для некаторых дарослых. Так. Дзякуй вялікі за вельмі цікавы расповед. А зараз мы перайдзем да пытанняў нашых падпісчыкаў. Яны такія больш агульныя, таму што, ну, зразумела, што калі ў вас узніклі пытанні па папірусу Весткара, пішыце іх у каментарыі. Мы на іх адкажам. А зараз пытанні ад нашых падпісчыкаў. Пытанне ад падпісчыка з Instagram Карабас 1911. Ці вядома тэхналогія выгатаўлення папіруса ад раманту і прылад для пісьма? Тэхналогія выгатаўлення папіруса вядома. Гэта, напэўна, апісана не ў адзіным падручніку. Ну, што рабілі? Гэты папірус абдзіралі, потым з гэтых кавалачкаў састаўлялі такі вось, ну, тыпу ліста, да, потом замочвалі, потым пад прэсам некалькі дзён вытрымлівалі, і пасля гэтага у вас быў гатовы папірус. Наконт чарніл, якія выкарыстоўвалі, і прылад для пісьма. Трэба, напэўна, тут сказаць аб тым, што вось ёсць іерогліф у егіпецкай мове, які пазначае пісца. Гэты іерогліф уяўляе сабой такі мяшочак скураны і разам з ім такая палачка. Вось, якой пісалі. Гэта палачка завецца калам. Палачка з трыснёгу, якая была заточана на канцы. Яе абмаквалі ў вадзічку, якая знаходзілася ў гэтым мяшочку, а потым гэтай вадзічкай разбаўлялі пігменты. Была чорная краска і чырвоная краска. Чорная, ну, гэта зразумела, гэта вугаль. Чырвоная краска – гэта охра. Ну, то бок тут усё зразумела. Дзякуй. Пытанне ад Александры Володзінай. Ці было мнагажонства, акрамя фароны? Калі так, то ці вядома пра канкурэнцыю паміж жонкамі? Наконт мнагажонства, яно было не толькі ў царскіх сем'ях, але ў сем'ях якіх-небудзь высокіх чыноўнікаў. То бок тыя, хто мог забяспечваць сябе гэты гарэм. Калі эканамічна чалавек не можа ўтрымліваць некалькі жон, ён іх трымаць не будзе. Ну і ўвогуле вось тое, што мы ведаем па біяграфіям вельможаў, манагамія гэта вось іхнія. Перадусім. Так. Так, ці ёсць у нас у Беларусі ў музеях штосьці са старажытнага Егіпту, калі так, то што ідзе, запытвае Вомба Трэвелер. У музеях у нас на самой справе вось такіх арыгінальных артэфактаў
Няма. Адзінае, што ёсць, гэта вось музей гістфака. Так, там ёсць пахавальны конус. Вось, здаецца, гэта арыгінальны прадмет. Усё астатняе, па-першае, ніхто ніколі не рабіў атрыбуцыю гэтых прадметаў. Так, па знешняму выгляду гэта копія. У нас ёсць цэлая калекцыя злепкаў у нацыянальным мастацкім музеі, якія захоўваюцца ў запасніках, якія ніколі не выстаўляліся. Але вось мы дакладна ведаем, што гэта менавіта копія. Ну і, напэўна, ўсё. Дзякуй. І пытанне ад бражніка з Тэлеграм. Ці адраджае традыцыйнае старажытнаегіпецкае браварства? Так, наконт броварства, канешне, вядомыя гэтыя рэцэпты, па якім варылася піва. І вось, таксама ведаю некалькіх людзей, якія ведаюць гэтыя рэцэпты, якія па гэтых рэцэптах вараць піва, і ў Беларусі таксама. Смачнае? Невядома? Не ўдалося паспытаць. На гэтым усё. Дзякуй вялікі за вельмі цікавы расповед. Канешне, тэма старажытнага Егіпту, яна проста невычарпальная, і тут можна па кожнаму пытанню асобную размову рабіць. Я заклікаю усіх слухачоў падпісвацца на тэлеграм-канал Байкі Джэдзі. Там шмат гаспадарня Алла цікавага публікуе. Я нават гісторыю раскажу ў падкасці, што як мне гэты тэлеграм-канал дазволіў выкрыць хлусню. Мне сястра даслала вельмі цікавы пост про тое, што вот, там нейкі тэлеграм-канал, не ведаю, які нейкі рускамоўны, што вот, глядзіце, старажытнаегіпецкае каменьчык, і там на гэтым каменьчыку выбіта шмат вушэй, што гэта вось, гэта, маўляў, майстра трэніраваўся выбіваць вушы. Але я чытала ў спадарні Аллы, што гэта не майстар, гэта не трэніроўка, гэта так званыя вушныя стэлы. А вушная стэла, гэта такая спецыяльная стэла, да якой прыносілі падмашэнне, маліліся, і там выбівалі вушы, каб багі лепш пачулі. Так, каб на самой справе дайшло да багоў. Чым больш вушэй, тым больш верагоднасць, што дойдзе. Тым лепш сігнал. Так. Прамая сувязь з Богам. Так. То бок, нават калі мы бачым артефакт і відавочна, што гэта адное значэнне маецца першы погляд, то насамрэч гэта можа быць зусім іншае. Дзякуй вялікі яшчэ раз за расповед. Так, дзякуй, Анна, за запрашэнне. Калі ласка, дзякуй усім за праслухоўванне, за вашы лайкі, за вашы каменты, за вашы падпіскі, за спонсарства на платформе Patreon і Buy Me Coffee, за тое, што дзеліцеся падкастам з сябрамі. Гэта ўсё падтрымлівае і матывуе. І памятаем, што кожны лайк і камент распаўсюджваюць кантэнт. Да новых сустрэч!